На узгорку забыться поставлены два крыжи. Один для Авеліна, а другий для матір, якая народила тебе, Авеліна. Ці ведаеш ты, што ў маім гораде, каб купіць мула, спачатку трэба было паглядзець на яго зубы. Я зраблю невялікую гімнастыку, я адчуваю сябе крыху нераўнаважным, і раз, два, тры, і цукерка, і раз, два, тры, і цукерка. Так, Авеліна, я практыкую удар ногой хапу, так, каб разбіць табе твар. Хіба ты не бачыш, што я хочу выглядаць прыгажэйшай? Так, ага, гэта тое, чаго ты хочаш. Вярні мне мае цукеркі мулі. Ты такі маленькі, што нават не кідаешся, ты пыкае. Давай, Авеліна, святло згасла. Ці ведаеш ты, што падчас адключэння ў электраэнергіі вялікая колькасць цяжарных жанчын? Авеліна, Авеліна, што ты аддаеш перавагу, каб я цябе пахаваў, крэміраваў? Праўда ў тым, што я даю перавагу набіваць табе шчодрасць, Авеліна. І навошта ты прынёс мне гэтую расліну? Няўжо не мог знайсці больш брыдкую? Авеліна, ты ўжо прыгатаваў мне сняданак. Фу, гэтае печіва на смак як кардон, макрабіятычная дыета. Пакінь гэта, ты хочаш, каб я зацяжарыла? Давай, Авеліна, там напісана вось так: жэрці мяне зноў, жэрці мяне зноў, бо калі я схаплю гэтае цэла, я дам табе прапуск зебру. Жэрці мяне зноў, Авеліна, жэрці мяне зноў, бо калі я цябе зраблю, ляжну зацяжарувай. Авеліна, жэрці мяне зноў, жэрці мяне зноў, калі сёння мы пераспім разам, заўтра, можа, я буду кахацца з табой другі раз. Жэрці мяне зноў, бо калі я зноў цябе схаплю, ты будзеш такім жа зноў. І зноў, бо ні ў адной жанчыны нахапіла смеласці любіць і паважаць цябе ў галечы, але ў багацці я не бачыла ніводнага праклята жорсткага